Вёска, лето, модные хлопцы, як модные. Хто во што быў гаразд, конечно. Вот джинсы, бананы, скураныя курткі, канешне, матоцыкі. Матоцыкі і, канешне, першы матоцык, з якога ўсе пачыналі пасля мапеда, не ведаю, там Рыга, у каго Дельта была, гэта Мінск. Матоцык Мінск, 125 кубоў, неважна дзе, у якім стане. Самае галоўнае было яго дзесьці знайсці. У мяне была такая мара, мне тады здавалася, я жыў у вёсцы Сівіца, Воложанскі раён, усе ведаюць. Я марыў пра першы матоцык Мінск, і мне здавалася, што такі матоцык можна, ведаеш, усё было за бутэльку. Можна ў якога-небудзь там дзеда мужика купіць матоцык за бутэльку. Я усю нашу Сівіцу абышоў, усе вуглы, па гарэлку, это нашы вёсачкі блізкія. Ніхто ні за якую бутэльку матоцык мне не прадаў. Першыя грошы, якія я зарабіў на зернатаку, сушылка, і толькі тады я